Да гонару брэсцкіх аграрыяў у іх ёсць чаму павучыцца, і гэта асноўная прычына правядзення такой грунтоўнай нарады на базе рэгіёну. Падкрэсліў на пачатку работы семінару міністр сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь Леонид Заяц. В Брестской области присущи такие высокие показатели, лидирующие показатели в молочном производстве. На 100 гектар сельхозугодий достигнут показатель в 1271 центнер молока. Почти на 300 центнеров выше среднереспубликанского показателя. 237 центнеров реализовано мяса на 100 гектар сельхозугодий. На прыкладзе адкрытага акцыянернага таварыства «Агросад Рассвет» Брэсцкага района удзельнікі семінара, кіраўніцтва і спецыялісты Мінсельгасхарчу, абласных выканкамаў рэспублікі, кіраўнікі сельгасарганізацый вывучалі асаблівасці арганізацыі вытворчасці малака і тэхналогій вырошчвання маладняку. «Агросад Рассвет» – адзін з прыкладаў, калі і ў радавой гаспадарцы без маштабных укладанняў у мадэрнізацыю можна стварыць высокаінтэнсіўную малочную вытворчасць. Практычна на старых фермах зрабіўшы іх дабротную рэканструкцыю, забяспечыўшы выдатныя умовы працы для людзей, добрае ўтрыманне для жывёлы і тэхналогіі. Як пераканаўчы вынік, прадукцыйнасць малочнага астатка звыш 7 тысяч надоі малака на карову ў год і 52% рэнтабельнасці ад рэалізацыі малака. І такі ферм, якія рэканструяваны і даведзены да сучаснага ўзроўню, у вобласці 398 з усімі умовамі для павелічэння пагалоўя. Дарэчы, доля Брэсцкай вобласці ў валавой вытворчасці малака за мінулы год 20%. В течение ближайших 4 лет мы должны довести молочных коров до 300 тысяч. На сегодня у нас их 278 молочных. Мы прибавляем каждый год. И вот сейчас за полугодие 1800 коров мы добавили. К концу года мы должны где-то около 4 тысяч добавить к уровню прошлого года. И еще вот за 4 года по 5 тысяч мы должны добавить 20 тысяч поголовья. Менавіта павялічваючы пагалоўе можна гаварыць пра інтэнсіўную вытворчасць, за якой у канечным выніку рост продажу прадукцыі жывёлагадоўлі, рост валютнай выручкі. Конечно, это поголовье надо иметь на реконструированных фермах. Но и ставим задачу выйти на 6 тысяч надоя молока. Это даст возможность, мы видим, вести в дальнейшем интенсивное животноводство. Конечно, при полном соблюдении технологий. І развівацца, як прыклад, на парадак дня не сёння, заўтра стане пытанне задзейнічання роботаў на фермах. Брестская область в последние годы очень здорово заявила себя в сельскохозяйственном производстве. Это область, которая успешно выплачивает самостоятельно заработную плату, область, которая сегодня платит по своим финансовым обязательствам, область, где внедряются передовые элементы технологии именно в общественном животноводстве. И как результат, по итогам работы за 2016 год, Брестская область признана победителем в экономической эффективности ведения сельского хозяйства. Праскоў Якименко, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».